Калі вы хоць раз пірацілі хоць нейкую праграму, а я ведаю, што вы пірацілі, вы ведаеце, што такое генератары ключоў. Гэта невялікія праграмы, створаныя для двух патрэбаў. Па-першае, каб даць серыйны нумар для вашай незаконнай копіі праграмы, а па-другое, каб зграць проста фантастычную музыку. Пытанне ў тым, на што? На што праграмнаму пірацтву такі выдатны саундтрэк? І адкуль узялася гэтая музыка? Як яна зроблена? Адказ у штуцы пад назвай трэкер. Трэкеры – гэта спосаб стварэння музыкі на камп'ютары, які бярэ свой пачатак у 16-бітнай эры. І гэта нешта нашмат большае, чым проста музыка з генератараў ключоў. Дазвольце, я вярну вас прыкладна ў 1984 год. Менавіта тады пачалі з'яўляцца 16-бітныя камп'ютары. Apple у гэтым годзе выпускае Macintosh. IBM PC-AT з 286 працэсарам. Да 1985 года ў продажы з'явіліся Atari ST і Commodore Amiga. Гэта ўсё былі 16-бітныя машыны, і іх магчымасці былі нашмат большыя, чым у 8-бітных Commodore 64 і ZX Spectrum. Яны былі хутчэй, і графіка мела вышэйшае разрозненне. Больш было і аператыўнай памяці, а таксама месца для захоўвання. Агулам гэта быў дужа вялікі крок наперад. Але мусіць адзіным, чаго гэтым новым машынам не ставала, быў гук. Камп'ютары IBM ствараліся для офісаў, і найлепшае, што яны падтрымлівалі на той момант, быў PC-спікер з рэзкімі аднабітнымі гукамі. Macintosh выдатна падыходзіў для вёрсткі, бо меў якасны графічны інтэрфейс і манахромны дысплей з высокім разрозненнем. Але гук у ім расчароўваў. Усяго адзін канал, якім кіраваў відэасігнал. Да таго ж ён дужа напружваў працэсар. Atari ST быў лепшым, бо меў асобны гукавы чып – Yamaha YM2149. Ён меў 3 каналы з генератарамі тона, а таксама генератар шуму, што было лепш за Mac PC, але ўсё адно заставалася ў 8-бітнай эры. MSX і 128K ZX Spectrum мелі такі самы чып, а чып SID у Commodore 64 быў нашмат лепей. Таксама ST меў MIDI-парты ў якасці стандартных, што дазволіла яму заняць сваю нішу сярод музыкаў. Менавіта на ім з'явіўся, напрыклад, Cubase. Але калі казаць пра гук у самім камп'ютары, гэтыя машыны не прынеслі нічога новага. Пра гук у іх быццам успомнілі ў самы апошні момант, праз нейкі час з'явіліся апгрейды і пашырэнні. Да канца дзесяцігоддзя на рынку з'явіліся карткі AdLib і Sound Blaster для ПК. А пасля Macintosh і Atari ST таксама займелі дадатковыя модулі для паляпшэння гуку. Але ў 1985-м было толькі адно выключэнне. Як я казаў раней, Amiga была сапраўдным мультымедыйным цэнтрам, і ў адрозненне ад сваіх канкурэнтаў, ейныя гукавыя здольнасці былі вартыя называцца новым пакаленнем. У іх быў адмысловы чып пад назвай Pola, які адказваў за парты, аўдыа, UART і логіку. Ён меў 4 каналы 8-бітнага PCM-аўдыа, а таксама мог счытваць гукавую інфармацыю з памяці, не напружваючы працэсар. Па сучасных стандартах тут няма нічога выбітнага, але для 1985-га гэта было рэвалюцыяй. Адна справа мець такія ўласцівасці, зусім іншая імі карыстацца. На момант выхаду Amiga мела вялікую патрэбу ў аўдыапраграмах, але Commodore не маглі яе задаволіць. Яны планавалі выпусціць пакет праграм адначасова з камп'ютарам, але да выхаду дайшлі толькі тэкставы рэдактар і пакет для малявання TextCraft і GraphicCraft. Планавалася і музычная праграма, якая мусіла называцца MusicCraft, але яе распрацоўка так і не была скончана, а праграма так і не выпушчана. Але кампанія Aegis выкупіла правы на MusicCraft, дарабіла яе і ў выніку выпусціла пад назвай Sonix у 1986 годзе. Зірніце на вокладку, сапраўдны Vaporwave. У любым выпадку гэта была амбіцыйная распрацоўка, праграмны сінтэзатар з секвенсарам. Інтэрфейс уяўляў сабой сапраўдную партытуру з клавішамі і рознымі музычнымі памерамі. Калі вы ведаеце тэорыю музыкі, вы хутка асвоіце гэту праграму. Сам сінтэзатар неблагі, хоць карыстацца ім не зусім проста. Ён можа генераваць цікавыя гукі, але ён прымітыўны і гучыць крыху сінтэтычна.
Sonic скарысталіся многія з першых музыкаў-уладальнікаў Amiga. Выйшла некалькі дыскаў такога фармату, але хутка яго замянілі лепшыя альтэрнатывы, што з'явіліся ў бліжэйшыя некалькі год. Таксама ў 1986 Electronic Arts партавалі Music Construction Set Уилла Харві на Macintosh і Amiga. Гэтую новую версію яны назвалі Deluxe Music Construction Set. Ёй не хапала сінтэзатара, які можна было б праграмаваць, але праграма прапаноўвала цэлы набор інструментаў з падтрымкай MIDI і мела інтэрфейс падобны на Sonix. Праграма выглядала як набор вокнаў, у галоўным з якіх можна было расстаўляць ноты на нотнай лінейцы. І Sonix, і Deluxe Music Construction Set былі неблагім пачаткам для ахвотных ствараць музыку на Амізе ў 1986 годзе, але гэта былі далёка не ідэальныя рашэнні. Іх інтэрфейсы былі нязграбныя, праграмы ахвяравалі хуткасцю і зручнасцю дзеля таго, каб трымацца традыцыйнай нотацыі, ды і гукі, якія выдавалі гэтыя праграмы, зусім не былі невераемнымі. У гэтых ранніх музычных праграм быў крытычны недахоп, яны былі створаны для музыкаў. Спачатку гэта можа не здацца дрэнным, але стварэнне музыкі на гэтых ранніх машынах было праблемай з двух частак. Першае — гэта стварэнне, праграмы дапамагалі з гэтым, але другая — гэта прайграванне. Каб добра працаваць, ім трэба было блізка інтэгравацца з гукавым жалезам, карыстацца патэнцыялам машыны наўпрост, замест таго, каб спрабаваць адаптаваць яе пад традыцыйныя музычныя фарматы. Для гэтага трэба было цалкам змяніць падыход. Бальшыня першых камп'ютарных музыкаў былі ў першую чаргу праграмістамі і ўжо ў другую музыкамі. Фактычна яны дасылалі інструкцыі наўпрост гукавому абсталяванню і распрацоўвалі адмысловыя праграмы і метады працы для гэтага. Адзін з прыкладаў — Sound Monitor Крыса Хюльсбека, які ён у 1986 распрацаваў для Commodore 64. Гэтая праграма выйшла ў нямецкім часопісе. Трэба было ўвесці 5 старонак 16-рычнага коду без ніводнай памылкі і ва ўзнагароду атрымаць дужа прасунутую праграму па стварэнні музыкі. Sound Monitor была не дуже зручная для карыстання, дакладна не для пачаткоўцаў, але пад ейным таблічным інтэрфейсам хавалася ўся моц чыпа SID, што знаходзіўся ў Commodore 64, і пасля пэўнага навучання яго можна было прымусіць рабіць невераемныя рэчы. Для стваральнікаў музыкі гэта было тое самае, што Vim для рэдактараў тэксту. Дзіўны і малазразумелы, але ў правільных руках надзвычай моцны інструмент. У ёй можна было не толькі расстаўляць ноты, але і фармаваць іх форму з дапамогай агібальных, фільтраў, шыротнай імпульснай модуляцыі, вібрата. Гэта было нашмат больш за простае гудзенне. Таксама там быў арпеджыятар. З абмежаваннем чыпа ўсяго на 3 галасы зрабіць акорд было амаль немагчыма, але з арпеджыя можна было зграць ноты акорда вельмі хутка іх змяняючы, дзякуючы чаму гучала як акорд. Гэта было недасканалае выкананне, але займала такім чынам усяго адзін канал. І гэтыя створаныя праз арпеджыя акорды мелі дужа адметны гук, дужа тыпічны для музыкі чыпа SID. Музыка Хюльсбека, створаная на Commodore 64, выкарыстоўвалася ў камерцыйных гульнях, а яго праца дагэтуль паважаецца знаўцамі. Sound Monitor стала пачатковым пунктам для многіх іншых камп'ютарных музыкаў, а таксама натхніла іншых на стварэнне клонаў, напрыклад, як Rock Monitor. Яна ж аказала вялікі ўплыў на іншых платформах, асабліва ў тандэме з новым патэнцыялам Commodore Amiga. У нейкі момант 1986-га нямецкі праграміст і камп'ютарны музыка Карстен Абарскі купіў сабе новы камп'ютар Amiga 1000. Ягоны сябар працаваў над гульнёй і папрасіў Карстена дапамагчы саундтрэкам. Крыху пабалаваўшыся з гукавым абсталяваннем Amiga, ён вырашыў не спыняцца і ў сярэдзіне 1987-га скончыў першую версію сваёй праграмы для стварэння музыкі. Яна называлася The Ultimate Sound Tracker, хаця гэта наогул была першая праграма такога тыпу, самы першы трекер. У яго стварэнні Абарскі натхняўся Sound Monitor з Commodore 64. It retained the bare-bones, spreadsheet-like editor, only instead of being tailored to the SID, the Ultimate Sound Tracker цалкам раскрываў патэнцыял чыпа Пола ў камп'ютарах Amiga. З дапамогай сваёй праграмы Абарскі пісаў саундтрэкі для гульняў Reline Software, для клона арканоіда Amigas і для яго працягу Crystal Hammer. Таксама ён працаваў з выдаўцом EAS Computer Technic і стварыў музыку для гульні Rally Master. EAS зацікавілася за Ultimate Sound Tracker і выпусціла яго як камерцыйны прадукт у снежні 1987-га. Цяпер на версіі 1.21 The Ultimate Sound Tracker быў гатовы трапіць у мейнстрым.
Праграма прадавалася на двух дыскетах. На першай з подпісам ST00 знаходзілася сама праграма, а на другой ST01 змяшчаліся сэмплы. Праграма давала магчымасць карыстаць да 15 сэмплавых інструментаў на 4 каналах. Песні падзяляліся на паттерны, кожны з якіх мог змяшчаць у сабе 64 рады нотнай інфармацыі. Самі паттерны пры патрэбе можна было чаргаваць і паўтараць. Ніжнюю частку экрана займаў рэдактар паттернаў, падзелены на 4 асобныя каналы. Подпісы над імі прапаноўвалі ролю канала: мелодыя, акампанемент, бас, перкусія. Але гэта былі хіба прапановы. Сэмплы можна было расстаўляць у любым зручным месцы. Нотная інфармацыя спачатку можа напалохаць. Гэта 16-рычны рад. Першыя 3 слупкі абазначаюць ноту і актаву, а астатнія 4 адказваюць за інструмент, каманды і параметры. Першы слупок абазначаў нумар сэмпла, у наступным вызначалася каманда, арпеджа, партамента, мадуляцыя і гэтак далей, і апошнія 2 задавалі пэўныя параметры для каманды. Праграмны статус абазначаўся праз колер курсора. Шэры значыў, што ўсё гатова, сіні, што паттерн можна рэдагаваць, фіялетавы дазваляў рэдагаваць тэкставыя палі, зялёны значыў загрузку, жоўты — прайгравання, а чырвоны — памылкі. Інтэрфейс праграмы быў, мякка кажучы, своеасаблівым, да таго ж яна мела спецыфічныя сістэмныя патрабаванні. Для працы ёй трэба было 2 прывады, яна падтрымлівала толькі нямецкую раскладку і працавала толькі з Kickstart версіі 1.2. Напрыклад, калі вы хочаце загрузіць песню, вам трэба было напісаць назву файла ў радку «Назва песні», націснуць назад, клікнуць на «Загрузіць песню», а потым націснуць клавішу L, каб пачаць загрузку. Вашая дыскета з сэмпламі мусіла знаходзіцца ў другім прывадзе, іначай праграма закрывалася. Наогул, у праграме было безліч багаў, і калі не быць асцярожным, можна было лёгка страціць усю сваю працу. У саундтрекер быў выразна бачны патэнцыял, але праз кучу асаблівасцяў у праграме было цяжка працаваць. Адным з моцных бакоў саундтрекера была яго дыскета з сэмпламі ST01. Сэмплы былі ключом для кіравання трекерам, без іх ніякага гуку не было. Дыскета з сэмпламі Карстена змяшчала добры выбар алічбаваных гукаў, агулам іх было 126. Ён запісаў іх з уласных сінтэзатараў. Для музыкаў гэты набор быў выдатным першым крокам, і хоць праграма дазваляла загружаць любыя ўласныя сэмплы, гэты набор заставаўся вельмі папулярным яшчэ шмат гадоў. Некаторыя былі ўзятыя з Roland D50, іншыя з Yamaha DX і Casio CZ. На той момант гэта былі сучасныя сінтэзатары, якія часта можна было пачуць у папулярнай музыцы канца 80-х, пачатку 90-х. Менавіта яны былі адказныя за сінці-поповы гук многіх трэкаў, створаных на Амізе. Адзін з прыкладаў — «Піца», сэмпл ігры на струнных тэхнікай піцаката з Roland D50. І згодна з базай даных аб Амізе .mod Sample Meister, ён быў выкарыстаны ў сотнях, калі не тысячах трэкаў. Тое самае можна сказаць пра бальшыню гукаў на дыскеце. Па сутнасці, дадаўшы гэтыя сэмплы, Карстен не проста даў карыстальнікаў саундтрекера добры пачатак, ён цалкам вызначыў гук Амігі. У якасці камерцыйнага прадукту The Ultimate Soundtracker не атрымаў вялікага поспеху. Рынак праграм для Аміга быў не надта вялікі ў 1987 годзе, тым больш, што праграма выйшла толькі ў Германіі. Асабіста я ніколі не бачыў яе ў продажы, і адзіныя доказы яе існавання — некалькі фатаграфій. Саундтрекер не здолеў стаць паспяховым камерцыйным прадуктам па многіх прычынах, але паўнагалоўнай з іх стала пірацтва. Наогул, тое, што здарылася з саундтрекер, было нашмат большым за простае пірацтва. Гэта было больш падобна на рабаванне. Прыкладна ў гэты момант варта патлумачыць, што такое дэма-сцэна. Гэта андэрграўндная субкультура, якая з'явілася ў асяроддзі першых уласнікаў дамашніх камп'ютараў. У першую чаргу гэтыя людзі займаліся пірацтвам, заменай дыскаў і капіяваннем. Тады літаральна кожны ведаў чалавека, які мог бясплатна дастаць яму гульняў. Усе спробы стварыць абарону ліцэнзійных копій знішчаліся праграмістамі, якія на гэтым спецыялізаваліся, кракерамі. І кракнутыя копіі гульняў далёка распаўсюджваліся праз электронныя дошкі аб'яў, па пошце, на распродажах або асабіста. Гэта быў час да з'яўлення інтэрнэту або яго малой распаўсюджанасці, але пры гэтым была створана цэлая сетка распаўсюджвання гэтага софту. Відавочна, многае з гэтага было незаконным, і бальшыня людзей, звязаных са сцэнай, хаваліся за псеўданімамі. Да таго ж так усё гучыць круцей.
Координація і об'єднання людей на сцені привело до створення таких груп, як Razer 1911, Scopex, Skid Row, Fairlight. Многі з їх заховують активність дагэтуль. Мушу адзначыць, што дэмасцэна не абавязкова звязана з пірацтвам або варэзам, але раней паміж гэтымі паняткамі была прамая асацыяцыя. Групы кракераў часта абазначалі сябе кароткім інтра, якое прайгравалася перад загрузкай гульні. Гэтыя інтра для кракаў звычайна былі вельмі прыгожымі і часта мелі проста фантастычную музыку. Яны былі папярэднікамі сучасных генератараў ключоў. Некаторыя групы выпускалі асобныя больш доўгія рэчы, якія называліся дэма, адсюль назва дэма-сцэна. Яны былі дэманстрацыяй працы кодараў, мастакоў і музыкаў і часта ўражвалі ў кожным з гэтых напраўкаў. Сцэна была прасторай для творчасці, і менавіта праграма накшталт Soundtracker дазволілі ёй расквітнець. Пэўна сумесь захаплення патэнцыялам Soundtracker і расчаравання ягонымі недахопамі прывялі да таго, што хутка пасля яе камерцыйнага рэлізу ў праграмы пачалі з'яўляцца копіі. У пачатку 1988 года праграму разабраў знішчальнік, сябра галандскай групы пад назвай The Jungle Command. У яго ўжо быў пэўны досвед з гукавым абсталяваннем Amiga. Ён стварыў уласны фармат гукаў пад назваў Megatracks. Ён узяў код Soundtracker і пачаў дадаваць у яго ўласныя паляпшэнні, стварыўшы новую неафіцыйную версію пад назвай Soundtracker 2. Пераважна бэжавы інтэрфейс быў заменены на больш самавіты шэры, была палепшана агульная стабільнасць і дабаўлена новая каманда гучнасці. Але найвялікшае адрозненне было ў тым, што Soundtracker больш не быў платным камерцыйным прадуктам. Цяпер гэта была частка сцэны, якая распаўсюджвалася з дыскеты на дыскету па неафіцыйных каналах. Распаўсюджвалі заходны код, а таксама інструкцыі па працы, і іншыя групы дэмасцэны стваралі ўласныя версіі трэкера, калектыўна выпраўляючы хібы і паляпшаючы агульную формулу арыгінальнага Soundtracker. У сакавіку 1988 шведскі кодар Ильскура of Def Jam выпусціў Soundtracker 3, які хутка займеў працяг у выглядзе версіі 4 ад Alpha Fight у красавіку. Самай пладавітай групай было DOC, аргазмічныя кракі доктара Мабуза. Яна распрацавала ўласную версію Soundtracker у сярэдзіне 1988 года, працягнуўшы рабіць рэлізы да канца года. Яны дадалі акно аквалізацыі і магчымасць заглушыць каналы, палепшылі файлавую сістэму і сістэму запуску песень, а таксама дадалі магчымасць захоўваць песні як модулі. Модулі былі маналітнымі файламі, у якіх разам з песняй захоўваліся і даныя сэмплаў, дзякуючы чаму стала неабавязкова ўвесь час трымаць у прывадзе дыскету з сэмпламі. Дзякуючы гэтаму музыкам стала прасцей карыстацца ўласнымі сэмпламі і пры гэтым распаўсюджваць сваю працу. І хоць правераныя часам сэмплы са ST01 дагэтуль шырока выкарыстоўваліся, трэкерныя модулі цяпер маглі нашмат менш ад іх залежыць. Бліжэй да канца 1988 года DOC выпусцілі Soundtracker 2.2. На той момант гэта была ўжо дарослая праграма, якая стала адной з самых папулярных прапановаў у свеце трэкераў. Карстен Абарскі да гэтага часу распрацоўваў за Ultimate Soundtracker, нягледзячы ні на што, і ў лістападзе 1988 года ён выпусціў версію 2.0 свайго арыгінальнага трэкера. У параўнанні з папярэднімі версіямі гэта было вялікім паляпшэннем, але калектыўныя высілкі груп дэмасцэны пераўзышлі магчымасці арыгінальнага аўтара. Версія 2 была апошнім рэлізам за Ultimate Soundtracker. Карстен больш не займаўся распрацоўкай праграмы, якую ён сам стварыў. Яго складана не шкадаваць, яго цяжкая праца была скрадзена, і ўвесь яе камерцыйны патэнцыял проста выпарыўся. Думаю, для яго было пэўным суцяшэннем, што ягоная праца, яго ненаўмысны падарунак, мелі невераемны ўплыў як на Амізе, так і на іншых платформах у будучыні. Пры яго адсутнасці распрацоўка трэкераў працягнулася. У жніўні 1989 года шведскі дуэт Махой і Кактус выпусцілі Noise Tracker, яшчэ адзін са шматлікіх клонаў Soundtracker. Але ў яго было адно важнае адрозненне – ім было зручна карыстацца.
Насамрэч, справа была ў дробязях. Цяпер бальшыню функцый можна было кантраляваць з клавіятуры, і цяпер пераключыцца ў рэжым рэдагавання, замяніць сэмпл, расставіць ноты і прайграць патэрн, каб пачуць змены, можна было не адрываючыся ад клавіатуры. Цяпер можна было карыстацца 31 сэмплам замест 15, і фільтр нізкіх частот Амігі, які быў створаны, каб паменшыць накладанне сэмплаў адзін на аднаго, але крыху прыглушаў гук, быў аўтаматычна адключаны. Зручнейшую версію нельга было і ўявіць, таму не дзіўна, што хутка нойз-трэкер стаў стандартам. На гэты момант усё больш таленавітых музыкаў пачыналі працаваць на саунд-трэкеры або ягоных адгалінаваннях, і дзякуючы малому памеру і зручнаму прайграванню, гэты фармат хутка пачалі выкарыстоўваць у гульнях. На Амізе выкарыстоўвалася шмат розных музычных фарматаў, але з 1989 фармат саунд-трэкер канчаткова стаў дамінантным. Многія музыкі пачыналі на дэма-сцэне, а потым знаходзілі працу ў камерцыйных гульнях. Гэта былі Доктор Осам, таксама вядомы як Бьёрн Лінсе, і Cold Storage або Team Right. Еспер Кид пачынаў на дэма-сцэне як сябар групы The Silence, а зараз вы можаце ведаць яго па працы над Assassin's Creed, Hitman або Borderlands. Дэма-сцэна проста поўнілася талентамі, многія кодары, графікі і музыкі пачыналі на ёй сваю працу, а многія з іх дагэтуль працуюць у індустрыі. Бальшыня трэкерных музыкаў стварылі свой асабісты стыль, што моцна адрозніваўся ад іншых. Напрыклад, лёгкія мімалётныя мелодыі Йогіра Лільедаля, злучаныя з ягоным шчыльным прадакшанам, зрабілі яго працу адной з найлепшых на Амізе. Цікавая прагрэсіўная тэхна-джэстара, змяшаная з яго амаль джазавымі мелодыямі, абуджаюць настальгію па часах дэма-сцэны. Некаторыя з музыкаў вынайшлі цалкам новыя жанры, напрыклад, Lizard King або Густав Грефберг, які стаў піянерам стылю пад назвай доск-топ. Назва паходзіць ад шведскай назвы жанра дыска і слова поп. У ім дыска змешваецца з сінтэтычнымі інструментамі, утвараючы гук вельмі ўласцівы дэма-сцэне і наогул Амізе. Яшчэ адзін асаблівы стыль – чыпавая музыка. Зараз тэрмінам чыптюн карыстаецца ў адносінах ледзь не да ўсёй камп'ютарнай музыкі, у тым ліку трэкернай. Але першапачаткова чыптюн быў адным строга акрэсленым жанрам. У той час ім называлі трэкерныя модулі, якія эмулявалі стыль ранняй 8-бітнай музыкі, у прыватнасці гуку, які выдаваў Commodore 64. Гэта дасягалася праз выкарыстанне кароткіх, зацыкленых сэмплаў з простымі формамі хвалі, а таксама праз мадуляцыю гэтых сэмплаў з дапамогай эфектаў. Гэта рабілася не толькі дзеля настальгіі, хоць яна іграла ролю. Выкарыстанне маленькіх сэмплаў дазваляла рабіць памер модуля зусім мізэрным, звычайна не большым за пару кілабайт. Гэта было карысна, напрыклад, для інтра ў кракнутых гульнях, дзе месца на дыску магло быць вельмі абмежаваным. Адным з піянераў гэтага стылю быў Мэтью Сімонс або Фомет. Яго працы можна было пачуць у многіх інтра, хаця агулам у падобным стылі стваралі многія, а сырыя сінты з арпеджыа увогуле сталі адным з самых распаўсюджаных у трэкернай музыцы гукаў. Эфектыўнае выкарыстанне прасторы заўжды цанілася на дэма-сцэне. Можна падумаць, што ў 4 кілабайты немагчыма змясціць нічога цікавага, але існуе цэлая катэгорыя дэма, якія дакажуць, што вы памыляецеся. Час ішоў і наступілі 90-е, а паслядоўнікі саунд-трэкера, вядома, працягвалі выходзіць. У ліпені 90-га нойз-трэкер дасягнуў версіі 2.0. Гэта была апошняя версія, хоць потым і выходзілі адгалінаванні. Самым важным з іх быў Pro-трэкер, створаны Запам з групы Amiga Freelancers. Першая версія выйшла ў кастрычніку 90-га, але на той момант яна поўнілася багамі. Пазнейшыя версіі разгладзілі вострыя куты, і бліжэй да канца 91-га Pro-трэкер стаў цалкам вартай альтэрнатывай нойз-трэкер. З часам ён быў яшчэ больш палепшаны, была дададзена падтрымка дысплеяў высокага разрознення, з'явіўся інтэграваны рэдактар сэмплаў, былі палепшаны інструменты рэдагавання. Але існуюць трэкеры, якія не з'яўляюцца прамымі нашчадкамі саунд-трэкера. Сярод самых важных з іх MID, скарот ад Music Editor, Тео Кинунена. Яе першы рэліз адбыўся ў 89-м, хаця раннія версіі праграмы не прапаноўвалі нічога, чаго б не маглі іншыя трэкеры. Таксама ён выкарыстоўваў уласны фармат, несумяшчальны з саунд-трэкерам. Другая версія была амаль цалкам перапісаная. У праграму была дададзена падтрымка MIDI, новыя функцыі рэдагавання. MID
MAD займала пэўную нішу як дзіўнаватая альтэрнатыва саундтрекера з цікавым функцыяналам, але наступная версія пад назвай Octa MAD стала сапраўды выбітнай. Amiga мела абмежаванне на 4 апаратныя каналы, але мела магчымасць запускаць гукі на праграмным узроўні коштам працэсарнага часу. На звычайнай Амізе быў працэсар усяго на 7 МГц, таму праграмным варыянтам амаль ніхто не карыстаўся. Аднак павялічыць колькасць каналаў да 8 было магчыма. Кожны апаратны канал падзяляўся на 2. Гэта павялічвала нагрузку на працэсар. Калі модулі саундтрекера забіралі каля 3% дасяжнага працэсарнага часу, песня ў 8-канальным Octa MAD магла выкарыстоўваць і 20, але дадатковыя каналы былі дужа зручныя для музыкаў. Здольнасць фармаваць больш складаныя акорды і выкарыстоўваць больш інструментаў, да таго ж падтрымка MIDI, зрабіла Octa MAD любімым трекерам камп'ютарных музыкаў. Прыкладна ў гэты час трекеры пачалі ўваходзіць у мейнстрым. Маё першае знаёмства з імі здарылася дзякуючы кавер-дыску Amiga Format. Каб іх пачуць, цяпер не трэба было быць часткай сцэны. Яны сталі дасяжныя кожнаму. Для многіх гэта былі сапраўдныя ўводзіны ў стварэнне электроннай музыкі. Больш не абавязкова было мець студыйнае абсталяванне коштам у $1000. Можна было абысціся дамашнім камп'ютарам і копіяй про-трекера. Найбольш камерцыйная музыка ўсё яшчэ рабілася ў студыях старым спосабам, але ў андэрграўнднай сцэне аматараў рэйваў, джангла і тэхна трекеры станавіліся ўсё больш распаўсюджанымі. За Prodigy карысталіся про-трекерам. Aphrodite, Busy Bee, DJ Zinc, Apex Twin і Venetian Snares таксама карысталіся трекерамі. Darude зрабілі першую версію песні Sandstorm на трекеры. Кельвін Харріс цалкам запісаў альбом I Created Disco, карыстаючыся Octa MAD. Зараз камп'ютары з'яўляюцца цэнтральнай часткай кожнай студыі, а праграмы для стварэння музыкі DAW сталі галоўным інструментам працэсу стварэння музыкі, але ў 90-е трекеры прапаноўвалі адчуць смак гэтай будучыні. У пазнейшых Amiga былі мацнейшыя працэсары, што дало магчымасць міксаваць на праграмным узроўні, выкарыстоўваючы больш за 8 каналаў. Здольная да пераналаджвання аўдыападсістэма пад назвай AHI дазваляла працаваць з 14-бітным стэрэагукам на абсталяванні Amiga, дзякуючы цікаваму труку з 2 8-бітнымі каналамі, адзін з якіх быў крыху прыцішаны, каб выдаваць нават самыя дробныя дэталі. Некаторыя пазнейшыя трекеры выкарыстоўвалі AHA для падтрымкі вялікай колькасці каналаў. Octa MAD Sound Studio падтрымлівала да 64, DJ Booster падтрымліваюць 254, можна было выкарыстоўваць 16-бітныя сэмплы, колькасць якіх абмяжоўвалася выключна аператыўнай памяццю вашага камп'ютара. 4 каналы і ліміт на 15 сэмплаў, якія меў саундтрекер, даўно сышлі ў нябыт, але разам з імі росквіт папулярнасці Амігі. Да сярэдзіны 90-х Commodore збанкрутавала, і Amiga чакаў непазбежны заняпад. Аднак трекеры працягнулі жыць, і для іх прыйшоў час перайсці на ПК. Калі выйшаў першы саундтрекер, а Amiga толькі пачала раскрываць свой патэнцыял, было справядліва сказаць, што аўдыа на ПК знаходзілася ў жаль вартым стане. У 87-м бальшыня ПК наогул не мелі аўдыакартак. Карыстальнікі мусілі трываць аднабітнае пішчэнне спікера ўнутры камп'ютара. Першапачаткова гэта зрабілі, каб можна было дадаць гук да простых праграмных паведамленняў, напрыклад, пра памылку. На гэты спікер можна было пусціць і аўдыо з гульні, але рэзультаты гучалі так сабе. Хутка дадатак асобнага гукавога абсталявання стаў неабходнасцю, і ў сістэмных блоках пачалі з'яўляцца карткі накшталт Creative Music System, Adlib Music Synthesizer Card або дарагой Gravis Ultrasound, якія давалі магчымасць чуць саундтрэк у камп'ютарных гульнях. Па сутнасці, гэтыя карткі былі сінтэзатарамі, наладжанымі для прайгравання MIDI-музыкі. Хоць яны і давалі шырокую паліфанію, наборы інструментаў па сутнасці нельга было змяніць, таму яны патрабавалі іншага падыходу, чым музыка, заснаваная на сэмплах. MIDI-музыка магла гучаць зусім па-іншаму ў залежнасці ад таго, якой карткай выкарысталіся, таму кампазітарам было надзвычайна цяжка кантраляваць, што пачуе гулец. Па сутнасці, яны стваралі не запісы, а нотныя лісты. Праз гэта PC-музыка той эпохі мае свой асаблівы гук. Не тое, каб непрыемны, але крыху падобны на танны сінтэзатар у дэманстрацыйным рэжыме. Выкарыстанне сэмплаў дае пэўныя перавагі, што ў выпадку з асобнымі жанрамі электроннай музыкі накшталт тэхна сталі ўжо цалкам відавочнымі. Яны проста дрэнна гучалі са стандартнымі наборамі MIDI-інструментаў. Таму не дзіўна, што многім хацелася перанесці трекеры на ПК.
Гэта і зрабіў у 90-м годзе фінскі праграміст Самі Тамілета з групы Future Crew, стварыўшы Scream Tracker. Першыя яго версіі былі крыху шурпатымі нават па стандартах трекераў. Ён працаваў у тэкставым рэжыме DOS і цалкам кіраваўся з клавіатуры, але працаваў збольшага. Што важна, цяпер ва ўласнікаў ПК быў уласны трекер, амаль такі самы, як арыгінальны саунд-трекер, або нават лепш. Калі ў 94-м выйшаў Scream Tracker 3, праграма была моцна палепшана. Цяпер у ёй можна было выкарыстоўваць да 16 каналаў. Была палепшана падтрымка розных аўдыякартак. Трэцяя версія таксама прапанавала новы фармат S3M, які стаў папулярным фарматам мультитрекавых песень на ПК. Інтэрфейс усё яшчэ быў тэкставым і пафарбаваным у дзіўнае адценне бэжавага. Усё дагэтуль кіравалася з клавіатуры, але праграма была стабільнай, і ёй можна было карыстацца. Але мусіў прайсці час, каб дэмасцэну на ПК пачалі ўспрымаць сур'ёзна. Хоць камп'ютар на Intel 486 з відэа і аўдыякарткамі быў нашмат мацнейшым за Amiga 500, адсутнасць стандарту канфігурацыі рабіла больш складаным наўпроставую працу з абсталяваннем. Да таго ж многія ўжо прывыклі да сваіх платформаў, таму не надта жадалі пераходзіць на новае. Але гэта змянілася, калі Future Crew выпусцілі Second Reality. Дэма для ПК, якое мела як неверагемны візуал, так і фантастычны саундтрэк ад Purple Moon і Skaven. Вядома, музыка была зроблена ў Scream Tracker. Дэма было натхнёным іншымі працамі, зробленымі на Амізе. Многія з эфектаў былі ўсім знаёмымі, але дзякуючы адрозненням у прадукцыйнасці паміж Амігай і ПК, гэтая дэма стала нечым большым. Дэма-сцэна заўсёды выціскала з абсталявання ўсё магчымае, але Second Reality пераўзышла ўсё, што калі-небудзь рабілі на Амізе. Для мяне менавіта гэтая дэма абазначае пераход сцэны з Амігі на ПК у новую эру з новымі абмежаваннямі для пераадолення. Вядома, дэма-сцэна Амігі працягнула сваё існаванне. Няхай наканаваная на пагібель і камерцыйна ўжо няісная, платформа яшчэ магла шмат чаго прапанаваць. І я з прыемнасцю магу сказаць, што Аміга-сцэна існуе да нашага часу. Усё больш людзей куплялі ПК, гэтая платформа стала пераважаць, і хутка на ёй з'явілася шмат трекераў на любы густ. Напрыканцы 92-го дэма-група Triton выпусціла Fast Tracker, які падтрымліваў до 8 каналаў і быў неблагой альтэрнатывай Scream Tracker 2, які выйшаў у той жа час. Крыху пазней Fast Tracker 2 аказаў сапраўды значны ўплыў на ўсю сцэну. Выйшаўшы ў лістападзе 94-го, ён прапаноўваў новы фармат модуляў .xm, які дазваляў выкарыстоўваць да 32 каналаў. Інтэрфейс выглядаў як у традыцыйнага трекера і быў моцна натхнёны про трекер, але ў адрозненне ад Scream Tracker падтрымліваў мышку і быў зручнейшым. Вядома, многія аддавалі перавагу Scream Trackerу, не ўхваляючы інтэрфейс з адным экранам, які кіраваўся мышкай, таму паміж праграмамі была пэўная канкурэнцыя. Яшчэ адной папулярнай альтэрнатывай быў Impulse Tracker, які выйшаў у 95-м. Яго інтэрфейс дужа нагадваў Scream Tracker, але ён прапаноўваў пэўнае паляпшэнне. Так, у ім былі агібальныя і мультисэмплінг з Fast Tracker 2, а таксама падтрымка да 64 каналаў. Модулі Impulse Tracker мелі файлавае пашырэнне .it, якое разам з .xm і .s3m складае большасць модуляў для ПК-трекераў, якія вы можаце знайсці. Цяпер карыстальнікі ПК мелі на выбар ажно 3 моцныя трекеры, і ў гэты час пачынаюць з'яўляцца проста неверагодныя працы, якія моцна пераўзыходзілі ўсё, што можна было зрабіць з абмежаваннем на 4 каналы на Амізе. Але ў сярэдзіне 90-х трекерная музыка сутыкнулася з пэўнай праблемай. CD-дыскі пачалі распаўсюджвацца і зацемняць сабой перавагі трекераў. З CD-аўдыо больш не трэба было абмяжоўвацца колькасцю каналаў і сэмплаў ці магутнасцю працэсара. Можна было проста запускаць запісанае аўдыо з дыска. Гэта быў лічбавы высакаякасны гук, які зусім не напружваў працэсар. Што яшчэ горш, каб стварыць саундтрэк для вашай гульні, больш не трэба было наймаць карыстальнікаў нейкіх дзіўных трекераў, бо можна было звярнуцца да нармальных музыкаў. Такім чынам, як толькі абмежаванні музыкі з трекераў былі знятыя, практычная патрэба ў іх амаль цалкам знікла. З агульнага пункту гледжання, музыка ў ПК-гульнях перайшла ад MIDI да CD-аўдыо. Трекерная музыка была проста дзіўным адгалінаваннем, але тут варта адзначыць некалькі выключэнняў.
У 1993 мужчына на імя Тім Суіні стварыў кампанію пад назвай Epic Mega Games. Тім быў у захапленні ад таго, што рабіла група Future Crew у сваіх дэма для ПК, і ён хацеў наняць іх для працы над гульнямі. Epic праспансавалі Assembly 93, дэма-вечарыну, і спрабавалі ўлашчыць там удзельнікаў Future Crew. Ім не было цікава, сцэна выступае супраць камерцыі, і яе ўдзельнікі матываваліся не грашыма, але яны паказалі Epic недаробленую пейнтбол-гульню, над якой тады працавалі. Epic угаворвалі іх скончыць гульню, каб яе можна было выпусціць, але іншыя дамовы групы не дазвалялі гэтага зрабіць. Замест гэтага канадскі распрацоўшчык Джеймс Шмальц зрабіў свой уласны пейнтбол для Epic пад назвай Epic Pinball. Яе саундтрэк быў зроблены ў скрым-трекеры. Джеймс Шмальц заснаваў кампанію Digital Extremes і, упэўніўшыся поспехам Epic Pinball, пачаў працаваць над новай гульнёй, шутарам ад першай асобы. Гэтай гульнёй быў Unreal, які выйшаў у 98-м. Візуальна ашаламляльная гульня з вартай увагі музыкай. Увесь яе саундтрэк быў трекерным і вельмі добрым. Гэта была калабарацыя паміж Александром Брэндонам, таксама вядомым як Сайрен, Майклам Вандербосам або MCA, Эндрю Сегам, вядомым як Некрос, і Дэном Гардапе, ці Бейсхед. Яны ж працавалі над Unreal Tournament, а таксама над Deus Ex. І, калі шчыра, гэтая музыка дагэтуль гучыць добра. Па ёй чуваць, якую эвалюцыю прайшла трекерная музыка з часоў Амігі і саунд-трекера Карстена Абарскі. Зараз асаблівай патрэбы карыстацца трекернай музыкай у гульнях няма. Нават калі вы запішыце нешта на трекеры, лагічней будзе канвертаваць гэта ў лічбавы запіс, бо так будзе прасцей зрабіць майстарынг і прайграць. Нямногія, хто гэтым займаюцца, робяць гэта хіба з жадання дасягнуць аўтэнтычнасці. Адзіны сучасны прыклад, які прыходзіць у галаву, гэта шутар у рэтра-стылі Iron Fury, у якім гучыць музыка фінскага трекернага музыкі Ярка Родстена. Вядома, гэта не значыць, што трекеры зніклі. Існуе нямала сучасных трекераў для музыкаў, якія прагнуць олдскульнага адчування або проста аддаюць перавагу прамому рэдагаванню. Адным з самых простых трекераў на Windows быў мод Plug Tracker, першая версія якога выйшла ў 97-м. Зараз гэта праект з адкрытым зыходным кодам OpenMPT, бясплатны магутны трекер са стандартным інтэрфейсам Windows. Mad Tracker – яшчэ адна альтэрнатыва для Windows, якая з'явілася прыкладна ў той самы час, хаця на дадзены момант ужо не распрацоўваецца. Для тых, хто хоча захаваць олдскульнае адчуванне DOS, існуе Milky Tracker, сучасны варыянт у абгортцы Fast Tracker 2. Некаторыя пазнейшыя трекеры бралі модульны падыход, дазваляючы скласці ланцуг з інструментаў і эфектаў, ствараючы іх паслядоўнасць на трекеры. G-Scholar Bass быў першым такім трекерам, але многія іншыя абралі падобны падыход, напрыклад, Cycle і Sunvox. Калі вы шукаеце важкі трекер для больш сур'ёзнага прадакшану, вам варта разгледзець Renoise. Ён не бясплатны, але гэта моцная праграма па працы з гукам, у цэнтры якой трекерападобны інтэрфейс. Калі вас цікавіць стварэнне чыптюну, існуюць варыянты, якія эмулююць гук пэўных платформаў. Fami Tracker, напрыклад, дазваляе ствараць музыку для NES. Існуюць варыянты і на саміх платформах. Little Sound DJ – гэта трекер, які працуе на Game Boy. З ім вы маеце аўтэнтычны чыптюнавы гук, які змяшчаецца ў кішэні. Існуюць нават трекеры ў выглядзе асобных прылад. Polyend Tracker і XOR Nerd Synth – два неблагія прыклады. Трекеры дагэтуль выклікаюць пэўнае захапленне ў музычнага кам'юніці. Яны прадстаўляюць старую школу, важную частку ранняй камп'ютарнай музыкі. Трекеры існуюць у дастаткова кароткім адрэзку яе гісторыі, дзесьці паміж сінтэтычнымі зыкамі праграмавальных генератараў гуку і эпохай CD-ROM. Яны далі камп'ютарным музыкам магчымасць праяўляць сябе цалкам па-новаму, пры гэтым будучы таннымі і даступнымі, дазваляючы расквітнець новай хвалі талентаў. У музыкі, зробленай такім чынам, ёсць нейкае няўлоўнае адрозненне ад звычайнай. Магчыма, таму што гэта не лічбавы запіс, які проста прайграецца, а музыка, якая ў рэальным часе збіраецца па нотах і інструментах, мадуляцыях і эфектах. Па сваёй сутнасці, праца трекера – гэта жывое выкананне. Гэта гук 16 біт, і ён дастаткова унікальны.
Таму наступным разам, як спіраціце нейкую праграму, так рабіць нельга, калі што. Калі генератар ключоў зайграе музыку, можа спыніцеся на момант і прыслухайцеся, бо за гэтым стаіць даўгая гісторыя. Калі вы хочаце паслухаць больш трекернай музыкі, можаце пачаць з Ютубу. Тут ёсць куча запісаў і кампіляцый. Калі шукаеце арыгінальныя модулі, The Mod Archive – неблагі рэпазіторый. VLC Player мае падтрымку фарматаў многіх трекераў. Бальшыня сучасных трекераў мусяць мець магчымасць імпартаваць распаўсюджаныя фарматы модуляў. Вы зможаце пагуляцца з інструментамі і патэрнамі песень, каб убачыць, як яны зроблены. А калі вам больш падабаецца олдскул, існуюць сучасныя парты Pro Tracker і Fast Tracker 2. Калі хочаце больш дазнацца пра дэмасцэну, на Ютубе зноў жа шмат запісаў дэма. Або вы можаце спампаваць арыгіналы і запусціць іх або на самім жалезе, або праз эмулятары WinUAE для Amiga, DOSBox для PC. Існуюць вялікія базы даных твораў сцэны. Poet.net – проста фантастычны рэсурс, на якім ёсць інфармацыя па многіх платформах. Калі ж вас цікавіць канкрэтна сцэна Амігі, на Kestra Beat World ёсць дэтальныя спісы дэма, а таксама музыкі. Калі што, то паслухайце хаця б саундтрэк да Unreal Tournament. Ён выдатны. Вялікі дзякуй за прагляд у беларускай гучцы і да наступнага разу. Бывайце!